Павел Латушка готовы ўзяць удзел у будучых прэзідэнцкіх выбарах. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету адказаў на прапанову дыктатара пазмагацца з ім без санкцыяў і зброі. Далей цытата. «Я готовы ўзяць удзел у прэзідэнцкіх выбарах і расказаць беларусам, хто ты, што ты з сябе ўяўляеш. Я готовы расказаць пра тое, што з сябе ўяўляюць дэмакратычныя сілы, што ўяўляе сабой дэмакратыя. Аднак я маю умовы, якія ты павінен выканаць: спыніць рэпрэсіі ў краіне і вызваліць былых кандыдатаў на пасаду прэзідэнта Беларусі, а таксама ўсіх палітычных зняволеных, якіх ты катуеш у сваіх турмах». Палітык таксама заявіў, што беларусы ніколі не бяруць Лукашэнку, бо ненавідзяць яго, а яшчэ дадаў, што Лукашенко баязлівец, хлус і забойца. Аб'ектыўна і па-беларуску галоўныя навіны дня на Белсаце. Віталь Бабін, вітаю. І на пачатак кароткі анонс. Лукашэнкаўскіх дэпутатаў запрасілі назіраць за выбарамі ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Калі нас запрашаюць наглядальнікамі ў ЗША, там, у Малдову, то якая ізаляцыя, якія санкцыі, що гэтага не існуе, старонка перагорнута. Украінскія беспілотнікі атакавалі Падмаскоўе, там загінула жанчына. Расійскія шэраг вобласцяў Украіны, ёсць пацярпелыя. Российские элиты получили очень серьезный сигнал. Нет, в очередной раз стало понятно, что несмотря на все усилия Путина, его война бьет по ним непосредственно. Лясныя і тарфяныя пажары на поўдні Беларусі, якую небяспеку яны нясуць людям. Люди вдыхали радиоактивные вещества, они попадали внутрь, оседали в легких и облучали человека изнутри. Внутреннее облучение намного более опасное, чем внешнее. Дэпутаты Лукашэнкаўскай палаты прадстаўнікоў на расхоп, калі трэба паназіраць за выбарамі ў замежжы, вынікае з заявы яе старшыні Ігора Сергеенкі. Лукашенко задаволены і просіць раскруціць працу сваіх кішэнных дэпутатаў на міжнародным узроўні. Пра тое, якія магчымасці для маневру мае сёння рэжым і ў якіх кірунках, Юлія Цяльпук. Верасень 2024. Парламенцкія выбары ў Азербайджане. Удзельнічалі 25 партыяў, назіралі амаль 113 тысяч акрэдытаваных назіральнікаў. У тым ліку так званыя дэпутаты парламенту Беларусі. Также мы принимали участие в наблюдении за выборами и в Венесуэле, в Узбекистане. Вот буквально недавно к нам, казалось бы, в это непростое время поступило приглашение принять участие в наблюдении за выборами в Соединенных Штатах Америки, Молдове, парламенцкіх выборах в Грузии. Гучыць так, быццам гэтым краінам цікавы досвед прадстаўнікоў беларускага рэжыму, якіх дэмакратычны свет вінаваціць у фальсифікаванні выбараў і парушэнні правоў выбарнікаў. Хочу вас предупредить о том, что ведется видеосъемка. Калі разабрацца, персанальных запрашэнняў для беларусаў магло і не быць. На мінулых выбарах у Азербайджане, Узбекістане, а таксама будучых у Малдове, лукашэнкаўскія чыноўнікі падарожнічаюць у складзе групы ад міжпарламенцкай асамблеі СНД. Па выніках робяць пазітыўныя адзнакі датычна такіх выбараў, якія праводзяцца, тому што у іх ёсць пагадненне паміж кіраўнікамі краін, што яны павінны толькі пазітыў паказваць. Вось ніякіх там праблем з выбарамі такія місіі паказаць не могуць. Але гэта ўсё дэкарацыі. Гэтак і з запрашэннем у ЗША беларусы маглі трапіць у спісы назіральнікаў як сябры Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе, што дасылае сваю місію назіральнікаў у ЗША. Кіраўнік рэжыму азадачвае старшыню палаты. Очень важно сейчас раскрутить работу на международном уровне. Все-таки народная дипломатия, во главе которой должны идти депутаты, сейчас очень важна. И она дает свой эффект. За які эффект ідзе змагання, падказвае рыторыка прапагандыстаў. Балансированное сотрудничество и с Западом, и с Востоком – приоритет Беларуси. Дарадчык Святланы Ціханаўскай у палітычных пытаннях Анатоль Лябедька заявіў. Лукашенко робіць пэўную стаўку на так званых дэпутатаў, каб яны былі больш актыўнымі на міжнароднай арэне і стваралі ўражанне. Што глядзіце, калі нас запрашаюць наглядальнікамі ў ЗША, там, у Малдову, то якая ізаляцыя, якія санкцыі, що гэтага не існуе. У той жа час так званы міністр замежных справаў Беларусі паўтарае старыя наратывы. Захад, маўляў, варожы і нічога добрага ад яго не чакай. Это политика
антироссийское, приведение к власти таких псевдодемократических сил, распродажа государственного имущества и так далее. Максим Ражанкоў у межах дазволенай яму міжнароднай палітыкі паляцеў у Гонконг на паседжанне Генеральнай асамблеі ААН. Як спікер ад Еўропы, піша афіцыйны канал МЗС. Гэта дань традыцыі, таму што ёсць прыклады, калі нават кіраўнікі такіх людаедскіх краін, калі яны нават з'елі сваіх апанентаў, яны таксама запрашаліся на Генасамблею, нават там выступалі. Таму в гэтым відзе Максім не з'яўляецца нейкім там чалавекам, які увогуле кагосьці будзе цікавіць. Эксперты Белсату лічаць, што міжнародныя стасункі беларускі рэжым захад далей дэградуюць. Адзіны сцэнар камунікацыі гэта вызваленне палітвязняў у абмен на адмену некаторых санкцый. Але гэта не пытанне легітымнасці. Пытанне легітымнасці – гэта свабодныя сумленныя выбары. Пра вызваленне палітвязняў, аб якім, са словаў Лукашэнкі, яго ніхто не прасіў. Ён згадаў на сённяшняй нарадзе ў пытаннях прэзідэнцкіх выбараў 2025. Сегодня это такое первое совещание, где мы основные контуры должны определить нашей работы. Інтрыгай застаецца, ці запросіць Лукашенка на выбары назіральнікаў з тых жа ЗША і краінаў Еўразвязу. Юлія Цяльпук, Белсат. Украінскія дроны зноў атакавалі Расею. Гэтым разам беспілотнікі трапілі не толькі ў памежныя рэгіёны, Бранскую, Курскую і Варонежскую вобласці, але і даляцелі да Падмаскоўя. Прынамсі, адзін чалавек забіты і некалькі параненых сярод цывільнага насельніцтва. Што гэта? Працяг стратэгіі пераносу вайны на тэрыторыю Расіі і ці хопіць Кіеву рэсурсаў зрабіць такія атакі рэгулярнымі? Адказы ў нашым сюжэце. Самая маштабная атака беспілотнікаў на Маскву і Маскоўскую вобласць з пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі ва ўкраіне. Амаль усе 20 дронаў збіла паветраная абарона, адсправаздачыліся ў Міністэрстве абароны Расіі. Тым не менш, у падмаскоўным Раменскім абломкі, як цвердзяць мясцовыя ўлады, трапілі ў шматпавярховік. У выніку пашкоджаныя 54 кватэры. Загінула 46-гадовая жанчына, 3 асобы атрымалі раненні. Мы как раз на 15-м этаже, вот прям у нас одно окно сюда идет. И где-то часа в 4:20, я уже не помню, или в 5:20, я по лестнице уже спускался. Только это запомнил. Как помню, взрыв был. Я встал, понял, что что-то горит, посмотрел на нижние этажи. Видел, пожар горит. Пацярпелі таксама аб'екты інфраструктуры паблізу Масквы. Збіты дрон выклікаў пажар у аэрапорце Жукоўскі. Праз закрытую паветраную прастору некаторы час не працавалі аэрапорты Унукава і Дамадзедава. Агулам падчас атакі ў Маскоўскай вобласці былі пашкоджаныя каля дзясятка аб'ектаў. Атакі дронаў на расійскую сталіцу здараліся і раней. Летась БПЛА ўжо паражалі жылыя дамы і нават дах Крамля. Праўда, тады абышлося без загінулых. Жители Москвы с 90-х годов привыкли к тому, что они могут быть жертвами террористических атак, и с тех пор цена жизни в Москве, в принципе, очень серьезно снизилась. Да и в целом цена жизни в России достаточно невелика. Агулам у Мінабароне Расіі паведамілі пра 144 дроны, што атакавалі 9 рэгіёнаў. Найбольш збілі над Браншчынай, якая мяжуе з Беларусю. За некалькі дзён да прылётаў па Маскве начальнік галоўнага разведвальнага ўпраўлення Украінскага міністэрства абароны Кірыл Буданаў у Фейсбуку апублікаваў допіс, што Украіна ўжо мае дроны, здольныя біць на 1800 кіламетраў у глыб Расіі. Адзін з іх у жніўні даляцеў да аэрадрому ў Мурманскай вобласці России. У планах Украины масштабовать вытворчасць. Украина планует в 2024 році. Украина плануе ў 2024 годзе выпусціць прыкладна 2 мільёны дронаў. Пры гэтым вытворчасць дронаў будзе пад зямлёй, каб было немагчымым знішчыць гэтай вытворчасці расійскай зброяй, крылатымі і балістычнымі ракетамі. Вайсковыя аналітыкі адзначаюць змены ў тактыцы вядзення вайны Украіны. Спачатку гэта быў перанос баявых дзеянняў на афіцыйна прызнаную тэрыторыю Расіі, цяпер частыя масаваныя атакі. Прычым, калі раней цэллю былі ў асноўным нафтаперапрацоўчыя заводы, то цяпер вайсковыя аб'екты далёка ад фронту. План Украины может быть в том числе целенаправленно наносить удары на каких-нибудь определенных точках, особенно таких чувствительных, как Москва, заставляя Россию концентрировать там свое ПВО, для того, чтобы как раз умножать участки, где они хотят нанести потом
качественные удары. Поэтому я не удивлюсь, если в ближайшие дни мы увидим, недели или дни, мы увидим удары по каким-то стратегическим объектам. З набліжэннем зімы зноўку робіцца актуальнаю пагроза масаваных абстрэлаў цепла і энергасістэмы ўкраіны. Цяперашнія атакі на Расію могуць мець яшчэ і папераджальны сэнс. У України є можливість Ва Украіны ёсць магчымасці паражаць аб'екты на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, у першую чаргу энергетычнага комплексу. І, як паказала практыка, энергетычны комплекс абсалютна не абаронены ад удараў украінскімі БПЛА. Цяпер ва ўкраіне вытворчасцю беспілотных лятальных апаратаў рознай мадыфікацыі займаюцца больш за 200 кампаніяў. Антон Бяздольны, Белсат. Беларуская праваслаўная царква нагадвае вернікам аб прававой адказнасці за падпіскі на некаторыя інтэрнэт-рэсурсы. Тым часам у інтэрнэце распаўсюдзіліся ксенафобскія лісты, а дакладней адзін з іх, які нібыта напісаў мітрапаліт Веніамін. Падрабязнасці у Аліны Скрабуновай. Зрабіць рашучыя захады для спынення хвалі мігрантаў, якія нясуць пагрозу нашай біялагічнай бяспецы. Ліст з такім заклікам нібыта трапіў у віцебскі і полацкі выканкамы ад імя мітрапаліта Менскага і Заслаўскага Веньяміна. Як сцвярджае беларуская праваслаўная царква, гэта фейк, распаўсюджаны украінскім цэнтрам інфармацыйна-псіхалагічных аперацыяў. Мова варожасці і ксенафобія гэта настолькі стала нормай для вышэйшых іерархаў рускай праваслаўнай царквы, беларускай праваслаўнай царквы, што тут гэта якраз не стала сведчаннем фейкавасці інфармацыі. Праваслаўная царква апошнім часам яна таксама пастаўляе такі трэш-кантэнт. Гэтак беларуская праваслаўная царква выкарыстала інфармацыю пра фейк у якасці нагоды для наступнага звароту. Пачасціліся выпадкі наўмысных правакацыйных дзеянняў з боку нядобразычліўцаў, што здзяйсняюцца нібыта ад імя беларускай праваслаўнай царквы. Гэтыя дзеянні пераследуюць розныя мэты, ад ашуканскіх намераў да спробаў унесці разлад і падзел у грамадства. Пры гэтым характэрна іх асаблівасць выкарыстанне сучасных інфармацыйных тэхналогіяў. БПЦ заклікала вернікаў адказна ставіцца да пытанняў інтэрнэт-бяспекі, асабліва пры наведванні некаторых старонак і тэлеграм-каналаў. І нагадала, што сярод іх могуць апынуцца тыя, што распаўсюджваюць хуслівую інфармацыю, за падпіску на якія прадугледжаная прававая адказнасць. Цяпер гэта проста такое папярэджанне. Я думаю, тым людзям, які супрацоўнічаюць з хрысціянскай візіяй, з епархіяй беларускай праваслаўнай царквы, са святарамі, з нейкімі установамі беларускай праваслаўнай царквы, тое, што калі яны даюць інфармацыю экстрэмісцкаму рэсурсу, то да іх можа быць нейкія пакаранне выкарыстана з боку дзяржаўных уладаў. Грамадзянская арганізацыя «Хрысціянская візія» яднае прадстаўнікоў праваслаўнай, рымска-каталіцкай, грэка-каталіцкай і евангельскіх церкваў у Беларусі і замежжы. Узнікла ў верасні 2020 года як адказ на палітычны крызіс. Экстрэмісцкімі рэжым Лукашэнкі прызнаў усе сацыяльныя сеткі, сайт і тэлеграм-канал «Хрысціянскай візіі». Галоўная прычына ўключэння сайтаў у спісы экстрэмізма і забароненых матэрыялаў Мінінфарма в тым, што там праўдзівая інфармацыя. Што гэтыя медыа расказваюць праўду, што людзі чытаюць гэтыя медыа, што гэтыя медыа папулярныя. Вось улады любому дыктатару гэта небяспечна. Святло, інфармацыя, таму улада з імі змагаецца. За падабайку або падпіску на рэсурсы з гэтага спісу прадугледжаныя штраф, грамадскія працы ды адміністратыўны арышт і канфіскацыя прадмета правапарушэння. На наш погляд, гэта не адпавядае правовым нормам, і ўвогуле гэта практыка, калі людзей прыцягваюць за нібыта захавання нейкіх спасылак, які нібыта лічацца экстрэмісцкімі, в той час, калі чалавек можа быць і не ведае пра гэта, но гэта абсалютна нонсенс. На дзень 1 ліпеня ў рэспубліканскім спісе экстрэмісцкіх матэрыялаў паводле падлікаў праваабарончай арганізацыі Human Constanta былі каля 6 тысячаў інтэрнэт-рэсурсаў. Апошнімі туды трапілі вайбер-чат з назвою «Дзембеляц 2001», старонка ў кантакце «Гомель онлайн», старонка Сергея Пятрухіна ў Фейсбуку. Аліна Скрабунова, Белсат.
У Менскім гарадскім судзе разглядаюць крымінальную справу супраць гісторыка Ігора Мельнікава. Палітычнага вязня вінавацяць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Яму пагражае да 6 гадоў калоніі. Паўдля пракурора гісторык 2 гады таму даў інтэрв'ю гэтак званаму экстрэмісцкаму выданню з матываў, цытата, нацыянальнай, палітычнай і ідэалагічнай варажнечы. Прапаганда абвінаваціла Ігора Мельнікава, цытата, у праслаўленні польскіх паноў. У канцы жніўня кнігі Мельнікава пра гісторыю польскага войска і даваенны савецка-польскі кардон у Беларусі прызналі экстрэмісцкімі. Колькасць ахвяраў, якія загінулі ад злачынстваў ПВК Вагнера, расце не толькі на вайне. Вярнуўшыся з фронту, найміты, найчасцей з крымінальным мінулым, працягваюць красці, рабаваць і гвалціць. Ці могуць беларусы пацярпець ад рук гэтак званых ветэранаў прыватнай вайсковай кампаніі? Катерина Гордеева. Назад у калонію вернецца найміт ПВК Вагнера, рэцыдывіст Сергей Козлоў. Былы штурмавік жорстка забіў сваю цяжарную партнёрку, 18-гадовую Дар'ю Сцёбіну. На целе пацярпелай судмедэксперты налічылі каля 150 пашкоджанняў. У тым ліку разрыў печані, траўму жывата і мозгу. Паводле версіі омскага суда, Козлоў расправіўся з каханаю праз музычную калонку, якая тая выпадкова зламала. Злачынцу, які пажыў мірным жыццём усяго 6 месяцаў, прысудзілі 19 гадоў. Яны думаюць аб тым, што вось мы вярнулись, я зараз там кому-то морду наб'ю ці заб'ю. Я же воевал, і калі я вярнуўся ў турму, я магу зноў пайсці на фронт. І это некому воевать, естественно, из них робяць этих преступников. А хто пойдзе воевать? А я пойду контракт заключу, і меня зноў памілуюць, я буду зноў воевать. Гэтак былы вагнеравец Іван Расамахін, які пасля вяртання з фронту жорстка забіў жанчыну сталага веку і атрымаў вырак 23 гады, правёў за кратамі усяго 8 дзён. Потым ён ізноў вярнуўся ў шэрагі ПВК. Калі адпрацуе кантракт, ён будзе памілаваны і вернецца да вольнага жыцця. Умовы ваенных дзеянняў яны легалізуюць гвалт і нават забойства, гэта нават гераізуюць. Яшчэ трэба ўлічыць, што сур'ёзнае псіхалагічнае ўздзеянне. Не дарма ж кажуць пра ПТСР, пасттравматычнае стрэсавае расстройство. З акопаў былыя расійскія найміты едуць і ў беларускія гарады. Хтосьці шукае ў нашай краіне лепшага жыцця. Хтосьці застаецца пасля расфармавання лагеру ПВК, што некалькі месяцаў дзеяў каля вёскі Цэль. Ніякага кантролю за злачынцамі ні з боку псіхолагаў ці псіхіятраў, ні з боку сілавікоў не вядзецца. Это люди, которые намного более серьезно обучены обращению и использованию огнестрельного оружия в реальных боевых, скажем так, действиях. Их вообще не должно быть на территории Беларуси. И если такие представители имеются, то, конечно же, правоохранительные органы должны контролировать их. Лагодныя умовы вагнераўскім байцам стварыў сам Лукашенко. Ён заахвочваў небяспечных злачынцаў прыязджаць у Беларусь працаваць. Мы вас выведем в Беларусь. Мы вам гарантируем в Беларуси полную безопасность. Вагнеровцам. Ему было необходимо тогда интегрировать определенных, скажем так, людей из ЧВК «Вагнер» для того, чтобы обучить так называемых белорусских силовиков действительно реальной борьбе. И проще и дешевле, чем пригласить вагнеровцев, обучать белорусских милиционеров, ничего им в голову не пришло. І супраца ўдалася. Паводле Паўла Латушкі, летась частка наймітаў прыватнай вайсковай кампаніі атрымала беларускія пашпарты. Кацярына Гордеева, Белсат. Больш за сотню ратаўнікоў другі дзень ліквідуюць пажар на альманскіх балотах. Працягваецца гашэнне некалькіх тарфяных пажараў на Гомельшчыне. Моцны вецер не толькі ускладняе працу, але нясе дым праз усю Беларусь аж да Літвы. Наколькі моцная небяспека для людзей і прыроды, чаго чакаць ад надвор'я, апавядзе Ірына Дарфійчук. Цяжкая была ноч у палескім лясгасе. Лясная ахова і супрацоўнікі МНС гасілі пажар, што пачаўся напярэдадні і заняў каля 70 гектараў заказніку альманскія балоты. Паводле МНС, цягам мінулых сотняў у Беларусі пагасілі 13 лясных, 5 тарфяных пажараў і 77 загаранняў травы. А мінулы тыдзень устанавіў антырэкорд у пажаранебяспечным сезоне. Толькі лясных пажараў цягам 7 дзён зліквідавалі 55. У большасці раёнаў краіны цалкам забаранілі наведваць лясы, у астатніх увялі абмежаванні.
Дежурная служба МЧС, чем вам помочь? Ой, хлопцы, у Мельниках пожар, горит трава, але вроде бы там и человек лежит, а и скорую треба. Ну, до жилья далеко трава горит? Уже почти рядом. Ад запаленай травы пачаўся пажар і ў вёсцы Вялікія Аўцюкі на Гомельшчыне. Там напярэдадні згарэлі 4 хаты і дзясятак гаспадарчых пабудоваў. Смог і пах гарэлага адзначалі днямі не толькі гомельцы, але і жыхары Меншчыны ды Гарадзеншчыны. Адчулі іх і за мяжою. Но квапас, кайбдаге, со квапас. Адчуваў пах паленага, як нешта падобнае на падпаленае ў полі. Так, адчувалася, асабліва ў пятніцу і суботу. Паводле Нацыянальнага цэнтру кіравання крызіснымі сітуацыямі Літвы, забруджанне паветра выклікалі менавіта тарфяныя і лясныя пажары ў Беларусі. Жыхарам Вільні рассылалі папераджальныя паведамленні. Атрымала паведамленне. Трэба ісці ў закрытыя памяшканні і ахоўваць сябе. Влажная уборка, закрывать окна и быть на месте в квартире. Сидеть дома и закрыть окна, да? Ну, много сидит дома люди. По-моему, никто не сидит. Все работают и ездят как. У Беларусі на якасць паветра ўплываюць і пажары ва ўкраіне ды Расіі. Праз вецер паўднёвых і паўднёва-ўсходніх кірункаў дым і пах гарэлага ад іх нясе акуратна Беларусь. Пра змаганне з вялікімі пажарамі ў Чарнобыльскай зоне паведамляе служба надзвычайных сітуацыяў Украіны. Пажары ля Чарнобылю не толькі знішчаюць лясы ці пабудовы, але і ствараюць радыяцыйную небяспеку. При горении выпавшие на поверхность почвы радиоактивные вещества, отложенные в торфяниках, может быть, даже инкорпорированные в древесину, поднимаются вверх, и мы попадаем в ситуацию, вот как в машину времени, вот обратно в 86-й год. Пры гэтым украінскія службы заяўляюць, што ўзровень радыяцыі ў выніку пажараў не павялічыўся. Беларускія ж службы на гэты конт увогуле маўчаць. Совет вполне очевидный. Люди могут найти где-нибудь там отложенные с ковидных времен масочки, применять другие средства защиты дыхания. И сейчас это просто надо делать. Даже если там нету радиоактивных веществ, все равно вдыхание дыма от пожара, вдыхание вот этих аэрозолей, даже если они не содержат радиоактивные вещества, ну не полезно. Паводле Белгідрамету неўзабаве, прынамсі, ситуация с дымом можа полепшиться праз змену кірунку ветру. 11-12 он будет неустойчивый, то есть он будет крутиться туда-сюда, переменный. Поэтому, возможно, с 11 числа уже будет что-то меняться. Пры гэтым чырвоны 5 клас небяспекі ад пажараў на наступныя 2 дні пашырылі апроч Магілёўшчыны і Гомельшчыны, дзе ён трывае ўжо больш за тыдзень, яшчэ і на Берасцейшчыну. Ірына Дарафейчук, Белсат. Правила дорожнага руху ў Беларусі ў хуткім часе зазнаюць змены. Перадусім яны будуць датычыць скарыстання гэтак званымі сродкамі персанальнай мабільнасці, электрасамакатамі, гіраскутарамі і сігвэямі. Пра гэта распавёў кіраўнік Рэспубліканскай дарожнай аўтаінспекцыі Виктор Родченков. В проекте указа лица, передвигающиеся на средствах персональной мобильности, если ранее они являлись пешеходами, то теперь это будут водители. Внесено новое определение средства персональной мобильности. Это будет транспортное средство, и основная техническая характеристика, которая предусмотрена, это ограничение скорости в 25 км в час. Электрасамакаты і гіраскутары, максімальная хуткасць якіх можа перавышаць 25 км на гадзіну, прыраўняюць да механічных транспартных сродкаў. Новыя правілы забароняць перасоўвацца на іх на пешаходных зонах. Новаўвядзенні закрануць і раварыстаў. Цяпер ім, за рэдкім выключэннем, трэба будзе спешвацца пры пераездзе праезнай часткі, у тым ліку на пешаходных пераходах. Неабходнасць зменаў у ДАІ тлумачаць ростам на 70% колькасці здарэнняў з удзелам сродкаў індывідуальнай мабільнасці. Законапраект з новымі правіламі дарожнага руху будзе апублікаваны для грамадскага абмеркавання з 12 да 27 верасня на нацыянальным прававым партале. Новыя і ўжо вядомыя чытачам і гледачам імёны Еўрапейскай федэрацыі журналістаў супольна з Беларускай асацыяй журналістаў вызначылі пераможцаў штогадовага конкурсу сярод прадстаўнікоў беларускіх медыяў «Вольнае слова». Гэта вялікая адзнака. Вышэйшай у Беларусі проста няма. Таму, нягледзячы на тое, што мы працуем у вельмі складаных умовах, так, мы шмат сёння гаварылі пра стандарты ў журналістыцы, што зараз гэта вялікі выклік для ўсіх нас, што ў нас ёсць роўна нейкае мерыла, так, што мы можам
спрачацца паміж сабой, мы можам спаборнічаць між сабой, таму што ў гэтым спаборніцтве, у гэтай канкурэнцыі павышаецца якасць нашага медыапрадукту агульнага, які мы робім для ўсіх беларусаў. Сярод аўтараў найлепшых матэрыялаў 2023 года традыцыйныя нашы журналісты. Сярод аналітычных матэрыялаў трэцяе месца заняў аўтар старонкі Белсату Макар Мыш з матэрыялам пра ўплыў Кітаю на рэжым Лукашэнкі. А дакументальны фільм Белсату «Простыя словы» пра Міхала Анемпадыстава, рэжысёркі Вольгі Воранавай, атрымаў гран-пры як найлепшы відэаматэрыял мастацка-публіцыстычнага жанру. Сярод інфармацыйных публікацыяў найлепшымі прызналі працу Кацярыны Кулаковай з выдання «Салідарнасць» і відэаінтэрв'ю Настасіі Роўды з нашай Нівы. У намінацыі аналітыка першынствавалі Міхась Пахольчык «Салідарнасці» відэарасследавання беларускага расследавальніцкага цэнтру. Найлепшым мастацка-публіцыстычным творам прызналі цыкл нарысаў з метра Бартосіка. Найлепшае расследаванне праца Александра Ярашевіча і Ксеніі Везнікоўцавай з бюро медыа пра схемы абыходу санкцыяў супраць Расіі. Убудаваны штучны інтэлект і больш даўгавечны акумулятар. Кампанія Apple у сваёй штаб-кватэры ў Каліфорніі прадставіла лінейку з 4 новых айфонаў, мадэлі 16 і 16 Pro. Інтэграваны штучны інтэлект Apple Intelligence мае палепшыць працу персанальнага памочніка Siri, а таксама зможа лепш ідэнтыфікаваць аб'екты, знятыя камерай тэлефона, і даваць пра іх дадатковую інфармацыю. Новаўвядзенні закрануць і камеры новых айфонаў, а таксама запіс, монтаж відэа і гуку. Малодшыя мадэлі 16 і 16 Plus выпускаюцца ў 5 колерах, версіі Pro і Pro Max у 4. Акрамя новых айфонаў, на прэзентацыі паказалі разумныя гадзіннікі Apple Watch серыі 10 і Ultra 2, а таксама абноўленыя навушнікі AirPods Max. Апошнія змогуць выкарыстоўваць у якасці слыхавога апарата асобы з лёгкай ці умеркаванай стратай слыху. Старт продажаў новых смартфонаў і прыладаў запланавалі на 20 верасня. Кошт базавай 16 мадэлі пачынаецца ад $799 США. Ці сапраўды лукашэнкаўскіх дэпутатаў запрасілі назіраць за прэзідэнцкімі выбарамі ў Злучаных Штатах Амерыкі? Глядзіце размову з Анатолем Лябедзькім у праграме «Белсат Зум» з маім калегам Вітаўтам Сіўчыкам. А ў аб'ектыве ставім кропку. Дзякуй за ўвагу. Да хуткай сустрэчы на «Белсаце».